Уладзімір Зеленскі прыехаў у Варшаву і раззлаваў дэпутатаў партыі Яраслава Качынскага. Рафал Часкоўскі губляе падтрымку сярод жанчын. Вынікі апытанняў. Ілону Маску прапанавалі купіць польскі замак. Спявачка з Падляшша, самага беларускага рэгіёна Польшчы, у фінале польскага Еўрабачання. Гэтыя і іншыя тэмы ў першым выпуску польскіх навінаў ад падкаста «Зроблена ў Польшчы». Я, Максім, буду знайоміць вас з навінамі польскай палітыкі. І не толькі. Галоўная тэма тыдня – Уладзімір Зеленскі прыехаў у Варшаву з афіцыйным візітам. Прэзідэнт Украіны сустрэўся з польскімі палітыкамі, прэзідэнтам Анджэем Дудай, прэм'ер-міністрам Дональдам Тускам і прэзідэнтам Варшавы Рафалам Часкоўскім, які адначасова з'яўляецца кандыдатам у прэзідэнты Польшчы. Зеленскі перадаў Часкоўскаму, а таксама ўсім варшавякам і варшавянкам, падзяку і тытул горада-вартаўніка для Варшавы за салідарнасць і падтрымку украінскіх бежанцаў і бежанак з першага дня ўварвання Расіі ва ўкраіну. Але чаму на пачатку гэтага відэа я распавёў пра скандал? Справа ў тым, што днямі раней Караль Наўроцкі, кандыдат у прэзідэнты Польшчы, якога падтрымала «Права і справядлівасць», у эфіры Polsat News заявіў, што, цытата, «На дадзены момант я не бачу месца для Украіны ні ў НАТО, ні ў ЕС». Прычынай ён назваў польска-украінскі канфлікт вакол эксгумацыі ахвяр валынскай трагедыі. Канешне ж, аб гэтых словах кандыдата ў прэзідэнты спыталі Уладзіміра Зеленскага. Гэта адбылося падчас інтэрв'ю з польскімі рэдакцыямі. Зараз я працытую прэзідэнта Украіны па матэрыялах впрост.pl. Калі Украіна не будзе ў ЕС і НАТО і не будзе мець гранты бяспекі, то Караль Наўроцкі павінен ужо пачаць трэніравацца, бо можа апынуцца, што яму давядзецца ўзяць зброю ў руку, каб разам з сваімі суайчыннікамі абараняць Польшчу. І, зразумела, пасля такога адказу ў палітычным полі Польшчы пачалася бура. Палітыкі ПіС і канфедэрацыі атакавалі Зеленскага, а дэпутаты ПСЛ і левых усталі на яго абарону. Былі нават галасы, якія казалі, што такім чынам Уладзімір Зеленскі ўмешваецца ў прэзідэнцкія выбары ў Польшчы. Але, зразумела, гэта не так, бо спачатку былі словы Караля Наўроцкага, а ўжо потым адказ Зеленскага. Пры гэтым варта адзначыць, што ў падкасце «Стан военковы» прагучала думка аб тым, што, хутчэй за ўсё, у офісе прэзідэнта Украіны ўжо зрабілі стаўку на тое, што прэзідэнтам Польшчы стане Рафал Часкоўскі. І да наступнай тэмы – выбары. 15 студзеня афіцыйна стартавала прэзідэнцкая кампанія ў Польшчы. А самі выбары адбудуцца 18 траўня 2025 года. Аб гэтым абвесціў маршал Сейму Польшчы Шымон Галоўня. І, дарэчы, як мы ўжо не раз казалі ў сваім падкасці, неафіцыйна кампанія ўжо шмат месяцаў. Але менавіта з 15 студзеня кандыдаты ўжо могуць рэгістраваць свае выбарчыя камітэты і збіраць подпісы. А дэдлайн рэгістрацыі кандыдатаў у прэзідэнты Польшчы – 4 красавіка. Пра каго вядома, што яны ўжо будуць удзельнічаць у кампаніі. Першым сваім удзеле ў прэзідэнцкіх выбарах абвесціў Саламір Мэнсон, кандыдат ад канфедэрацыі. Таксама вядомы Рафал Часкоўскі, кандыдат ад кааліцыі, ёсць Караль Наўроцкі, быццам бы кандыдат абыватэльскі, але падтрыманы праз «Права і справядлівасць», Магдалена Беет, кандыдатка ад левых, і Адрыан Занберг, кандыдат ад партыі «Разам». Ёсць ужо чуткі і пра іншых кандыдатаў, але пра гэта вы даведаецеся ў нашым наступным падкасце ў сераду. Таксама з наступнага выпуску «Зроблена ў Польшчы» вы даведаецеся, якой даты выбараў чакаў Кірыл і каму такія срокі выбараў ідуць на руку. Яшчэ адна важная тэма, пра якую мы будзем казаць і ў выпусках падкаста, і ў навінах, калі яны будуць входзіць далей, гэта вынікі апытанак наконт выбараў прэзідэнты Польшчы. Апошнімі днямі было праведзена адразу некалькі апытанняў, па іх выніках расце падтрымка Караля Наўроцкага і падае падтрымка Рафала Часкоўскага. Пры гэтым пакуль што нельга сказаць, што адбываецца нешта катастрафічнае, бо і Кірыл у нашым падкасці «Зроблена ў Польшчы» і іншыя эксперты, журналісты, эксперткі і журналісткі казалі, што так будзе адбывацца. Бо расце пазнавальнасць Караля Наўроцкага і зразумела, што расце яго падтрымка з боку электарата «Права і справядлівасці». Пры гэтым трывожныя званочкі для Рафала Часкоўскага і яго каманды ўсё ж такі ёсць. Па выніках аднаго запытання ён страціў 14% падтрымкі з боку жаночай аўдыторыі. І тут, зразумела, таксама трэба назіраць на дыстанцыі, але калі гэта не зменіцца, то трэба нешта рабіць. Як мы і казалі раней у падкасці, пакуль што рана рабіць вывады. Яшчэ да пачатку кампаніі было зразумела, што асноўная барацьба будзе паміж кандыдатамі кааліцыі і «Права і справядлівасці». Адпаведна, гэта Рафал Часкоўскі і Караль Наўроцкі. І хутчэй за ўсё вынікі кандыдатаў у другім туры будуць адрознівацца ўсяго ў некалькі адсоткаў. Таму назіраем далей і пераходзім да наступнай навіны. Смешная і сумная навіна адначасова. Мужчына ў непрытомнасці правёў некалькі гадзін у машыне з хуткай дапамогі перад шпіталем, бо ў аддзяленні неадкладнай дапамогі не было вольных месцаў. Але падчас чакання мужчыне стала добра, і ён проста выйшаў з гэтай машыны і пайшоў дадому на сваіх нагах. Гісторыю распавяла выданне Onet.pl. Распавядаецца, што ў суботу 4 студзеня брыгада хуткай дапамогі атрымала выклік у адзін з рэстаранаў, дзе мужчына страціў прытомнасць пасля ўжывання алкаголю. Прыбыўшы на месца, медыкі высветлілі, што з паказнікамі мужчыны ўсё добра, але ў прытомнасць ён не прыходзіць. Мужчыну павезлі ў аддзяленне неадкладнай дапамогі. Але праз тое, што там не было месцаў, яго пакінулі ў хуткай пад даглядам медыкаў.
Праз 4,5 гадзіны мужчына прыйшоў у прытомнасць, бо медыкі праводзілі працэдуры і проста прайшоў час. Мужчына ацаніў свой стан як добры, таму адмовіўся ад наступных працэдур і проста пайшоў дамой. Навіна са свету музыкі. Упершыню ў гісторыі песня на падляшскай мове можа паехаць на Еўрабачанне. Справа ў тым, што ў фінал польскага адбора на Еўрабачанне патрапіў польска-калумбійскі дуэт «Свада» і «Нічас» з песняй «Люстэрка» на падляшскай мове. Чаму я пра гэта распавядаю? Бо Падляшша можна лічыць самым беларускім рэгіёнам Польшы. Ён знаходзіцца на самай мяжы з Беларуссю. У падляшскай мове, ці, як кажуць, мікрамове, можна пачуць і беларускія, і польскія, і украінскія словы. А ў кліпе да песні «Люстэрка» на спявачкі «Нічас» можна пабачыць завушніцы з літарай «У» кароткая. Да таго ж сама Нічас ці Ніка Юрчук у інтэрв'ю беларускаму музыкальнаму медыа «Клік» распавяла пра шмат сувязяў з Беларуссю. Яна неаднаразова была ў Беларусі і ў школе вывучала менавіта беларускую мову. А нарадзілася Ніка ў Бельску-Падляшскім. Спявачка распавядала, што ад дома яе дзядоў да мяжы з Беларусю ўсяго 30 кіламетраў. Таксама з інтэрв'ю для «Клік» можна даведацца, што спявачка працуе ў IT, а стылю музыкі свайго дуэту называе «Падляшша Баунс». Фінал польскага адбора на Еўрабачанне адбудзецца 14 лютага, а галасаваць можна будзе падчас трансляцыі. Як кажуць, save the date. Вы дакладна памятаеце гісторыю беларускі Лізы, на якую мінулым годам напалі ў цэнтры Варшавы. Пагражаючы дзяўчыне ножом, мужчына згвалціў яе і задушыў. Злачынцу тады даволі хутка знайшлі, а 17 студзеня 2025 года суд вынес вердыкт. Акруговы суд Варшавы прызнаў 24-гадовага Дар'яна вінаватым у згвалтаванні і забойстве 25-гадовай грамадзянкі Беларусі Лізаветы. Суд прысудзіў яго да пажыццёвага зняволення. Акрамя таго, асуджаны абавязаны прайсці псіхалагічную тэрапію. Навіна з сайту Money.pl. Польская армія згубіла 240 супрацьтанкавых мін, а потым частку з іх знайшла ў Ікеа. І не, гэта не жарт. Справа ў тым, што падчас транспарціроўкі супрацьтанкавых мін адбылася памылка. І праз гэтую памылку частка вайсковага грузу трапіла ў лагістычны цэнтр Ікеа. Што цікава, скрыні з мінамі знайшлі толькі пасля 10 дзён пасля здарэння. І зразумела, што яны адразу ж былі перададзеныя ў войска. Таксама зразумела, што інцыдэнт выклікаў шырокі рэзананс. Міністр абароны Уладзіслаў Касняк-Камыш адправіў у адстаўку кіраўніка інспектарата падтрымкі ўзброеных сіл, а 4 вайскоўцам прад'явілі абвінавачванне. Ім пагражае да 5 гадоў пазбаўлення волі. Навіна ад паліцыі зялёнай гуры, хутчэй камічная. 32-гадовы мужчына тройчы ўрываўся ў кіёску адным з гарадоў рэгіёна, каб скрасці парнаграфічныя часопісы, бо яму было сорамна іх набываць. Першы выпадак адбыўся яшчэ 13 снежня, а затрыманы злачынца быў толькі пасля чарговага ўрывання 6 студзеня. Агульную суму страт ацанілі ў 3000 злотых. Мужчына прызнаў віну і атрымаў абвінавачванне ў крадзяжы з узломам. Зараз яму пагражае ад 1 да 10 гадоў пазбаўлення волі. І, канешне, якія навіны без Ілона Маска. Бурмістр польскага горада Глагувак Пётр Буек прапанаў Ілону Маску набыць мясцовы замак для размяшчэння еўрапейскай штаб-кватэры. Пра гэта піша РМФ24 са спасылкай на фейсбук бурмістра. Буек паведаміў, што напісаў ліст да Ілона Маску, якім распавёў пра багатую гісторыю замка і пра яго файную лакацыю паміж аэрапортамі ў Катавіца і Вроцлаве. Таксама ён падкрэсліў, што ў радыусе 400 кіламетраў знаходзіцца ажно 6 еўрапейскіх сталіц. Бурмістр дадаў, што ў рэгіёне ёсць традыцыі вінаробства і параўнаў яго з італьянскай Тасканай. Замак у Глагувку, які хочуць прадаць Ілону Маску, знакаміты тым, што там спыняўся Людвік ван Бетховен. Але ў цяперашні час замак патрабуе рэканструкцыі, якія ацанілі ў мінімум 100 мільёнаў злотых. Хутчэй за ўсё, ідэя бурмістра Глагувка з'явілася пасля навінаў аб тым, што Ілон Маск шукае штаб-кватэру ў Еўропе. То бок, месца для штаб-кватэры ў Еўропе. Пры гэтым медыа сходзіцца ў меркаванні, што Маск хутчэй за ўсё арганізуе офіс у Італіі, менавіта ў Таскане. І праз гэта бурмістр параўноўваў Глагувак і Таскану. І напрыканцы надвор'е для Варшавы на тыдзень з 20 па 26 студзеня па даных сэрвіса «Інтэрія пагода». Самае галоўнае, за тыдзень будзе 12 сонечных гадзін, палова з іх ужо ў панядзелак, 20 студзеня. У сераду будзе прахладна, +2 днём і -2 ноччу. Але к выходным пацяплее, пятніцу і суботу +7, нядзеля +8. А яшчэ ў нядзелю 26 студзеня сонца ўжо будзе заходзіць у 16:12. Зажывем! Гэта быў першы выпуск навінаў падкаста «Зроблена ў Польшчы». Калі вам спадабалася гэта відэа, калі ласка, пастаўце лайк, напішыце каментар у падтрымку і падпішыцеся на канал. А калі ёсць магчымасць, падтрымайце нас на Buy Me a Coffee ці Патрэоне. Да сустрэчы!